любоў, якія мы аддаём, значна важнейшы за цепло і любоў, якія мы атрымоўваем. Толькі калі мы дзелімся цеплынёй і любоўю, адчуваем сапраўдны клопат аб іншых, праяўляем спачуванне, мы знаходзім мовы для сапраўднага шчасця. Добрый дзень, дарагія сябры! Прывітанне! Сёння напярэдадні велікодных свят 18 красавіка у нашай школе прыйшла дабрачынная ярмарка ад сэрца да сэрца. Усе вучні школы старанна гатавалі дома розныя прысмакі, а яшчэ паштоўкі, вырабы з паперы і тканіны, нават расада памідораў была. Пакупнікамі былі самі дзеці, іх бацькі, настаўнікі. Заробленыя грошы абавязкова пойдуць на дабрачынную дапамогу. А дапамога бывае розная. Яна можа быць матэрыяльнай, ці падтрымка словам, добрым учынкам і проста сваёй прысутнасцю. Галоўнае, каб яна была шчырая. Тетяна Фёдоровна. Добрый день. Сёння у нас дабрачынная ярмарка. Вось. Віншуем вас з ёй і дарым вам наступны гэты падарунак. Вельмі прыемна. Дзякуй вялікі. Спадзяюся, што тыя грошы, якія вы заробіце на гэтай ярмарцы, сапраўды пойдуць на дабрачыннасць. Таму я таксама далучаюся да гэтай ярмаркі, да гэтай справы, і калі вы мне прынеслі ўжо як падарунак, вось гэта, калі ласка, у тую краму, якая у вас існуе. Дзякуй. Дзякуй. Усяго найлепшага. Дабро, спагада, з імі трэба жыць. Пра чуласць, чалавечнасць варта помніць. Каб у хвіліны, што гарчаць слязой. Свой кожны крок, свой кожны свет выразна вызначыць маглі вы.